Які важны анонс зрабіў Лукашенка? Чым яго раздражняюць беларусы, а таксама што звязвае яго сярэдняга сына Дмітрыя і мутнага гора-чыноўніка з крымінальным мінулым? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка даў канцэрт. Ён пакпіў з лянівых беларусаў і зладзіў паказальную лупцоўку сваім верным міністрам і чыноўнікам. Цяпер ён працягвае катацца з праверкамі па сваёй малой радзіме і месцам працы маладосці. І пасля Шклоўшчыны вялікая дэлегацыя заехала ў Аршанскі раён. Там Лукашенка пачаў цэлае расследаванне наконт новай пароды кароў, якую абяцалі вывесці ў Беларусі яшчэ 5 гадоў таму. У выніку, не слухаючы нікога з чыноўнікаў, Лукашенка зладзіў ім чарговую публічную вывалочку. Затем началась эпопея. Косинец с кем-то там говорил о том, что здесь полный завал. Ученые говорят, все идет так, как должно идти. Но факт остается фактом. Датская красная порода в Беларуси в наличии. В 4 областях. Тем более мы ее распространяем сейчас Сколько? на другие регионы. 2000 голов. Нет, маточные вообще поголовье 1200 закупили, 5 лет прошло, аж 2000 у нас голов. 2030. Появилась у нас новая порода, аж 2000. Тема сегодняшнего дня. Так что ж все-таки происходит? Затым за падзеж жывёлы сваю порцыю прыніжэнняў традыцыйна атрымаў міністр сельскай гаспадаркі Юрый Горлаў. По текущей ситуации, то мы 1 Вы ничего не минусуете, вы только на одном месте, вы меньше процента минусуете за полугодие. У вас как дохли телята в прошлом году, так дохнут и сейчас. Всего 1%. Дальше. По итогам года посмотрим. Калісьці няшчасныя беларускія каровы ўжо каштавалі пасадаў высокім чыноўнікам і міністрам. І цяпер падобная гісторыя можа паўтарыцца, бо Лукашенка загадаў па выніках года пільна ацаніць працу кіраўніка Акадэміі навук Караніка і ўсё таго ж міністра Горлава. Они же ученые, они обещали. И министр быстро подстроился, наверное, не занимается особо этим. Все хорошо. Я считаю, что все плохо пока. Неўзабаве стала зразумела, чаму Лукашенка так пыжыцца і так паказальна прыніжае сваіх верных чынуш. Аказалася, што пры гэтым усім прысутнічалі госці з Узбекістана, таксама чыноўнікі і кіраўнікі, якія цяпер знаходзяцца ў Беларусі ў складзе вялікай дэлегацыі. І ўвесь гэты спектакль са страшнымі пагрозамі і загадамі прызначаўся ў першую чаргу для іх. Асобнай тэмай сталі работнікі. Лукашенка ў чарговы раз падкрэсліў, што беларусы працаваць не хочуць, а вось прыезджыя, маўляў, гэта ого-го. Там около десятка взяли людей семейных. Пришли они день и ночь. Наши так косо смотреть начали. А, тут приехали, и нам же так надо работать. Ну и что, за год привыкли, работают, как узбеки. Прычым тут жа стала вядома, што першая партыя узбекскіх работнікаў прыляцела ў Беларусь проста сёння. Больш за 200 чалавек даставілі спецыяльным авіярэйсам, і чакаецца, што яны будуць працаваць у аграсектары як на зямлі, так і з жывёламі. Прычым толькі ў Віцебскую вобласць у найбліжэйшы час прыедуць яшчэ 5000 узбекаў. Стала вядома, як Дмітрый Лукашенка і былы чыноўнік з крымінальнай біяграфіяй адзявалі беларускіх студэнтаў. Пару гадоў таму адразу ў 3 вышэйшых навучальных установах краіны з'явіўся свой універсітэцкі мерч з фірмовай сімволікай. Гэта было і брэндавае адзенне, і сувенірная прадукцыя. Продаж ішоў проста пра студэнцкія крамы ў карпусах універсітэтаў. І здавалася, думка добрая, бо на захадзе вельмі папулярныя падобныя футболкі ці джэмперы. Дык хай беларусы носяць на грудзях не Гарвард, а, напрыклад, БНТУ. Цяпер жа расследавальнікі праекта бюро высветлілі, што за гэтым усім стаяў сын Александра Лукашэнкі і яшчэ адзін вельмі цікавы чалавек. Для продажу была адмыслова створаная кампанія пад назвай «Універсітэцкія традыцыі», якая мела некалькіх уласнікаў. Першым быў прэзідэнцкі спартыўны клуб, бязменным кіраўніком якога больш за 20 гадоў з'яўляецца Дмітрый Лукашенка.
Другая жа фірма пад назвай «Саюз Трейд» мела ў заснавальніках Яўгена Кукушкіна, які спрабаваў рабіць прафесійную кар'еру ў хакеі, але пасля падаўся ў дзяржапарат. Але самае цікавае ў яго біяграфіі зусім не гэта. На пачатку нулявых Яўген Кукушкін займаў пасаду інспектара ў камітэце па каштоўных паперах пры беларускім савеце міністраў. І ў 2002 годзе нашага героя за спробу перадаць расійскім бізнесоўцам вайсковую дзяржаўную таямніцу пра дзейнасць абароннага прадпрыемства «Пеленг» затрымалі супрацоўнікі КДБ. На такой угодзе Кукушкін планаваў зарабіць трохі больш за $4000, але як ні дзіўна, у турму ён не сеў, атрымаўшы даволі мяккі вырак у 5 гадоў умоўна. Ну а ў 2004, калі скончыўся выпрабавальны тэрмін, гэтую судзімасць увогуле анулявалі. Пасля такога скандалу дарога на дзяржаўную службу для Кукушкіна была закрытая, але ён знайшоў хітры выхад і вярнуўся ў спорт. Ну і выглядае, што менавіта праз хакей гэты гора-чыноўнік пазнаёміўся з сынам Лукашэнкі. Як мінімум, апошнія 4 гады Яўген Кукушкін займае пасаду старшыні савета ў аматарскай хакейнай камандзе «Шчыт», дзе гуляе яго партнёр па студэнцкіх крамах з мерчам Дмітрый Лукашенка. Праўда, грошай продаж універсітэцкіх маек гэтым двум у выніку не прынёс. У 24 годзе іх новая кампанія атрымала 10 000 рублёў выручкі і страты на 5 000 рублёў. Ну а 2025 год універсітэцкія традыцыі скончылі з доходам у 6 000 беларускіх рублёў і чыстым прыбыткам усяго толькі ў 3000. Дзяржаўны сектар нечакана пачаў адзначаць дзень прыходу Лукашэнкі да ўлады. І цяпер ідэолагі прадстаўляюць 10 ліпеня 94 года як, цытата, «дзень здабыцця лідара». У такіх дзяржаўных публікацыях усхваляецца палітычная сістэма, якая склалася пры Лукашэнку, а ў заслугі яму ставіць выратаванне Беларусі ад дэмакратыі і вайны. І гэта цікавая змена, бо раней сам Лукашенка заўсёды быў супраць культу сваёй асобы, але пасля 20-го года яго пазіцыя паціху змянялася. І цяпер намінальна ўхваленне самога сябе ён нібыта і не падтрымлівае, але ўжо і не забараняе. У выніку прапагандысты рознага гатунку ўсё часцей пачынаюць ісці адзіным савецкім шляхам і ўсё больш ухваляць свайго правадыра. Часам гэта прыводзіць да смешных казусаў. Напрыклад, згадаем хаця б нядаўнюю гісторыю, калі сімвалам года беларускай жанчыны чамусьці зрабілі Лукашэнку з келіха. На магіле знакамітага беларускага драматурга Аляксея Дударава паставілі незвычайны помнік у выглядзе старадаўняга крыжа. Але ў ім усё не выпадкова, і кожны высечаны сімвал шчыльна пераплятаецца з філасофіяй і славутымі п'есамі самога пісьменніка. Дудараў пайшоў з жыцця ў лютым 23-го года і быў пахаваны на ўсходніх могілках Мінска. Праз год на яго магіле паставілі помнік, створаны вядомым беларускім скульптарам Ігорам Засімовічам. Кампазіцыя манумента пабудаваная на кантрасце формаў і фактур граніту. У аснове ляжыць геаметрычна правільны паліраваны пастамент з ружавата-карычневага каменю. Надпіс на ім максімальна лаканічны. Аляксей Дудараў, драматург, і даты жыцця. А вось над ім узвышаецца масіўны крыж са светлага шурпатага граніту. Яго краі наўмысна няроўныя, што дае каменю дух прыроднасці і глыбокай архаікі. Такія крыжы можна пабачыць на старадаўніх вясковых некропалях. На пярэднім баку высечаны традыцыйны беларускі шасціканцовы крыж. Таксама гэты сілуэт вельмі нагадвае меч, уваткнуты ў зямлю. Менавіта такі вобраз рыцарскага мяча быў змешчаны на вокладцы кнігі Дударава «Князь Вітаўт», так што яго можна лічыць адсылкай да найважнейшага гістарычнага твора аўтара. Абапал высечанага крыжа змешчаныя круглыя медальёны з антрапаморфнымі выявамі сонца і месяца, а верхні медальён крыжа змяшчае хрызму, старажытную манаграму Хрыста і сімвал пачатку і канца ўсяго існага, згодна з апакаліпсісам. Ну а на зваротным баку помніка высечаны кароткі тэкст. «Аджыў сваё чалавек, прыйшла яго ноч, прыйшоў наш вечар». Гэта фінальныя словы самага знакамітага твора Аляксея Дударава п'есы «Вечар». Іх прамаўляе герой трагікамедыі Васіль Мульцік, светлы, мудры стары, які дажывае свой век у неперспектыўнай вёсцы. У п'есе Мульцік мае уласную касмаганічную сістэму. Ён размаўляе з сонцам, дзякуе яму за жыццё, за радасць і нават за слёзы, верачы, што пасля смерці чалавечая душа пойдзе да сонца.
У швейцарскіх Альпах загінуў беларус. Разам з напарнікам яны падняліся на гару Матэрхорн, але падчас спуску трапілі пад камняпад і, не ўтрымаўшыся, упалі ўніз. Вядома, што пазней у аднаго з альпіністаў знайшлі беларускі пашпарт, што дазволіла ідэнтыфікаваць яго грамадзянства, аднак імя загінулага пакуль публічна не называлася. Міліцыя зацікавілася маладым мужчынам, які прасіў міласціну ў падземных пераходах Мінска, і высветліліся цікавыя моманты. Грошы збіраліся нібыта на лячэнне сына, прычым мужчына стаяў у пераходах на каленях з інфармацыйнай таблічкай на шыі. Мінакоў ён пераконваў, што яго дзіця хворае і экстрана мае патрэбу ў рэабілітацыі за мяжой. Чакана аказалася, што ніякага сына не існуе, а грошы мужчына пасля траціў на свае ўласныя патрэбы. Але самае цікавае, што ў такіх жабракоў існаваў нават адмысловы чат, дзе у тым ліку абмяркоўваліся перамяшчэнні нарадаў міліцыі і пытанні, звязаныя са зборам грошай. У выніку міліцыя занялася і так званымі калегамі затрыманага. Яшчэ аднаго беларускага чыноўніка арыштавалі і судзілі за карупцыю. Цяпер па справе аб бюджэтных субсідыях за фіктыўны рамонт і хабар у 24 тысячы беларускіх рублёў быў вынесены прысуд былому намесніку старшыні Аршанскага райвыканкама, кіраўніку дзяржпрадпрыемства, а таксама двум прадстаўнікам прыватнай фірмы. У афіцыйных крыніцах імя чыноўніка не паведамляецца, але падобна, што гаворка ідзе пра адказнага за сельскую гаспадарку ў Аршанскім раёне Аляксандра Іваніцкага. Паводле следства чыноўнік загадаў кіраўнікам дзяржаўных прадпрыемстваў сфальсіфікаваць дакументы на рамонт трактароў. Такім чынам, яго знаёмым камерсантам з бюджэта капнула 50 тысяч рублёў, а сам начальнік атрымаў у якасці падзякі 24 тысячы. У выніку чыноўнік атрымаў 7 гадоў калоніі, камерсанты атрымалі па 2,5 гады хатняй хіміі, а кіраўніка дзяржпрадпрыемства за службовую падробку дакументаў прысудзілі да года пазбаўлення волі умоўна. Быў затрыманы яшчэ адзін каталіцкі святар. Здарылася гэта ў мястэчку Дзярэчын з Эльвінскага раёна, у парафіі якога служыць ксёндз Юрый Грыцко. У чацвер 9 ліпеня мясцовыя ўлады патэлефанавалі яму і сказалі прыехаць у сельсавет. Калі ксёндз прыехаў, то аказалася, што яго ўжо чакае міліцыя. У выніку святар быў затрыманы. Пасля таго Юрыя Грыцко павезлі ў пастарунак і на наступны дзень асудзілі на 15 сутак. Паводле якой справы затрыманы святар, пакуль невядома. У гродзенскім заапарку альпака знайшла сабе вясёлага сябра. Справа ў тым, што вальеры дагестанскіх тураў і альпакаў знаходзяцца побач, і маленькая самка тура часта пакідае свой вальер ды наведваецца ў госці да сваіх пухнатых суседзяў і нават катаецца ў адной з альпакаў на спіне. Супрацоўнікі заапарка адзначаюць, што жывёлы спакойна ставяцца да малой гарэзніцы. Паводле іх назіранняў альпакі не супраць такога незвычайнага масажу і ўспрымаюць яго цалкам спакойна. У Беларусі афіцыйна зніклі яшчэ 5 населеных пунктаў. Існаваць перасталі вёскі Алашкаўшчына і Мацковічы ў Віцебскай вобласці, а таксама крывое сяло на Берасцейшчыне. Акрамя таго, з мапаў выкрэслілі хутары Ярынава і Падсосна, якія раней знаходзіліся ў Пастаўскім раёне Віцебшчыны. Агулам жа з пачатку года ў Беларусі зніклі ўжо 18 населеных пунктаў. Следчы камітэт паведаміў, што за першыя 6 месяцаў гэтага года беларусы пад уплывам махляроў прадалі 41 кватэру, 1 жылы дом і 1 аўтамабіль. Прычым маштабы гэтай праблемы толькі растуць. За першае паўгоддзе 26 года агульная шкода ад кібератак падскочыла амаль на 60% у параўнанні з аналагічным перыядам мінулага году. Пры гэтым частку падобных здзелак змаглі спыніць, дзякуючы пільнасці рыэлтараў ці работнікаў банкаў. Але ж нярэдкія і выпадкі, калі падманутыя беларусы нікому не вераць і ўпарта аддаюць свае грошы аферыстам. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.